На мяжы Беларусі і Польшчы вырасце сцяна працягласцю 186 кіламетраў. Пагадненне на будаўніцтва плоту падпісала польская памежная ахова. Вітаю, шаноўнае спадарства. Мяне завуць Анастасія Русецкая. Запрашаю на аб'ектыў. Не далі развітацца з памерлым. Сяброў Дмітрая Усхопава затрымалі. Падтрымлівалі маці, падтрымлівалі сястру, збіраліся ўдзельнічаць у пахаванні. Сёння яны на сувязь не выйшлі. Сілавікоў падтрымаюць рублём у будаўніцтве жытла. На силовиках сейчас держится власть Лукашенко, он не президент Беларуси, он президент ОМОНа, по сути. Ну и, собственно говоря, кто его защищает, тот и получает. Школьныя паборы. Ці мусяць бацькі здаваць грошы супраць сваёй волі? Любые сборы сродкаў, асабліва, як туды казалі, проста трымаеце ў рукі і пасля перадаеце, гэта незаконныя маніпуляцыі. У Рэчыцы пахавалі Дмітрая Усхопава. Яго затрымалі ў навагоднюю ноч міліцыянты, пасля чаго мужчына памёр у шпіталі. На развітанне не трапілі блізкія сябры Дмітрая: Аляксей і Ганна Давыдкова, Александр Снапкоў ды Ілля Бракарэнка. Іх затрымалі, паводле Міністэрства ўнутраных справаў, за наркотыкі. Паведамляюць, што ў гаражы і дома у двух сяброў загінулага знайшлі прыкладна кілаграм марыхуаны. Падтрымлівалі маці, падтрымлівалі сястру і збіраліся ўдзельнічаць у пахаванні. Сёння яны на сувязь не выйшлі, і пра гэта мне з самай раніцы паведамілі родзічы. Пазней, недзе праз гадзіну, яны паведамілі, што 4 чалавек, дакладна вядома, што затрыманыя. 27-гадовага жыхара Рэчыцы Дмітрая Усхопава затрымалі ў навагоднюю ноч на аўтобусным прыпынку і даставілі ў міліцэйскі пастарунак. Праз некаторы час у стане клінічнай смерці прывезлі ў прыёмны пакой раённага шпіталю. Медыкі зафіксавалі смерць о 1:20 уначы 1 студзеня. Сваякі Усхопава ускладваюць адказнасць за ягоную гібель на міліцыю. Яны лічаць, што ў будынку РАУ з Дмітрая збівалі. Сілавікі прызнаюць, што ўжывалі супраць мужчыну сілу, але нібы ў межах закону. Праз дзень пасля гібелі ў следчым камітэце, які распачаў праверку, заявілі, што смерць Усхопава не звязаная з траўмамі, а ў крыві загінулага нібы знайшлі 4,3 праміля алкаголю і марыхуану. Пракуратура Гомельскай вобласці распачала шэраг крымінальных справаў за каментары ў сеціве, за нібыта пагрозы гвалтам, абразы, а таксама распаўсюд у інтэрнэце персанальных звестак памочнікаў пракурора Мазырскага раёну ды іхных сваякоў. На палітвязняў за кратамі не спыняецца ціск. Працягне тэму Ірына Дарафійчук. Уладзіміру Мацкевічу яшчэ на месяц працягнулі тэрмін утрымання пад вартаю. Філосаф, метадыст і наш калега застаецца пад арыштам з 4 жніўня, калі яго затрымалі пасля ператрусу. Праз месяц справу маюць або перадаць у суд, або перагледзець і выставіць іншыя абвінавачанні. На данный момент материалы, размещенные Владимиром на Фейсбуке и в средствах массовой информации, направлены на экспертизу на предмет экстремизма и разжигания вражды. Экспертиза пока не завершена, и поэтому дело находится в таком, я бы сказала, подвисании. Сёння ж стала вядома, што журналіст Дзяніс Івашын 1 студзеня выйшаў з карцару, дзе сустрэў і каляды, і Новы год. Дзяніс Івашын застаецца за кратамі з сакавіка мінулага года. Яго вінавацяць ва ўмяшанні ў дзейнасць органаў унутраных справаў і здрадзе дзяржаве. У час перабывання ў карцары Дзяніса сілком пастрыглі. Его, отвели вроде как, типа как в предбанник, где, скорее всего, камер нет. И постригли его под машинку, оставив там пару миллиметров на голове. Но сейчас мы пишем жалобы. Они не имеют права это делать. Он не осужден, он не признан судом виноватым и, надеюсь, не будет признан. Надеюсь, доживем до свободной Беларуси. Дзяніса Насуруня выпусцілі на волю пасля арышту. Галоўнага бізнес-аналітыка ІПАМу затрымалі 9 снежня на 13 сотняў за нібыта распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў, а потым яшчэ на 10 сотняў па падазрэнні ў здзяйсненні злачынства. Цяпер яго затрымалі на 2 месяцы і распачалі крымінальную справу за арганізацыю або рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак.
Дачка Ігора Лосіка ўжо другі дзень народзінаў сустракае без таты. Палітычны вязень за кратамі з чэрвеня 2020-го. Ён адзін з фігурантаў гэтак званай справы Тихановскага. Суд пакараў Ігора Лосіка 15 гадамі колонии. Трехгодовая девчонка уже распытывая про тату. Она начинает понимать, что папа далеко не в командировке, и она начинает спрашивать, а что такое тюрьма, а папа что в тюрьме, а кто забрал папу, а почему его забрали. И, соответственно, приходится каким-то детским простым языком объяснять ей, что сейчас на самом деле происходит, потому что, до этого я этого не делала не потому, что чего-то стеснялась, либо боялась, но она просто не понимала этого в силу возраста. Паводле праваабаронцаў, з лета 2020-го ў Беларусі распачалі больш за 5000 крымінальных справаў, звязаных з пратэстамі. Толькі цягам мінулага месяца паводле такіх справаў асудзілі не менш за 118 чалавек. Колькасць прызнаных праваабаронцамі палітычных вязняў складае 968 асобаў. Ірына Дарафейчук, Белсат. Людзі ў пагонах і шматдзетныя сем'і – прыярытэт для дзяржаўнай падтрымкі ў будаўніцтве жытла, заяўляе Александр Лукашенко. Асноўныя бенефіцыяры бюджэту на 2022 год, праект якога прэзентавалі напярэдадні, таксама сілавікі. Чаму ўласнае жытло ў Беларусі можна атрымаць толькі за заслугі перад рэжымам, раскажа Антон Каменскі. Няма будаўніцтва, няма развіцця краіны. Такімі словамі Александр Лукашенко пачаў сустрэчу з прэм'ерам і міністрам архітэктуры ды будаўніцтва. Тэма – вынікі развіцця будаўнічай галіны. Есть проблемы. Я не говорю, что вы рухнули, еще не хватало, но есть проблемы. Нягледзячы на праблемы, у прыярытэце Александра Лукашэнкі падтрыманне жыллёвага будаўніцтва для дзвюх катэгорыяў. Понятно, что есть абсолютный приоритет – это многодетные семьи. Есть абсолютный приоритет – это люди в погонах. На стварэнне камфортных умоў пражывання сілавікоў ды іхніх сем'яў дзяржава заклала ў праграму забеспячэння правапарадку на 2021-2025 гады 465 мільёнаў рублёў, амаль 180 мільёнаў долараў у эквіваленце. На силовиках сейчас держится власть Лукашенко, он не президент Беларуси, он президент ОМОНа, по сути. И, собственно говоря, кто его защищает, тот и получает. То есть он отбирает что-то у граждан, которые не лояльны к нему и не считают его легитимным президентом, и отдает тем, кто обеспечивает его власть силой. Падтрыманне сілавікоў шматдзетных сем'яў дзеяць ужо шмат гадоў. Абедзве катэгорыі могуць разлічваць на недарагія крэдыты. Для силовиков строятся дома по таким же ценам, как и для многодетных. Точно так же нормируется жилая площадь. И точно так же им приходится все равно платить половину стоимости своего кармана, а дешевый кредит дается примерно на половину, не больше. У 2021 годзе аб'ёмы будоўлі жытла павялічыліся на 4%. Пры гэтым доля будаўнічай галіны у ВУП краіны за апошнія 8 гадоў упала амаль удвая. Летась яна склала менш за 5%. Амаль на 100 тысячаў чалавек скарацілася і колькасць будаўнікоў. Стройка – это зеркало экономики, и первое, от чего люди отказываются в такие кризисные годы, когда они не видят будущего в стране, в экономике страны, они отказываются от вложений в строительство. И строительство показывает, очень хорошо показывает настроение в обществе. Будаўніцтва жытла – лакаматыў для іншых галінаў эканомікі. Аднак для большасці жыхароў краіны новае жытло застаецца далёкаю мараю. Таннай іпатэкі ў Беларусі няма, а большасць беларусаў можа разлічваць на растэрміноўку ад забудоўнікаў і банкаўскія крэдыты. Але стаўка па крэдытах шмат для каго непад'ёмная – больш за 20% годовых. До того ж трэба подтвердить высокий доход. Подставаў для снижения ставок пакуль няма. У нас никто не прогнозирует доступности кредитных средств. И экономика вряд ли себе позволит кредитовать строительство массово. И опять же, никто не прогнозирует роста доходов, просто средние зарплаты. А если нет роста доходов, то ничего не за что строить. У 2021 годзе беларускія забудоўнікі фіксавалі высокі попыт на жытло. Гэта вынік адкладзенага попыту годам раней, калі беларусы адчулі шок ад палітычнага крызісу ў краіне. Аднак на лета эксперт прагназуе зніжэнне цікавасці да набыцця жытла, бо доходы насельніцтва зніжаюцца, а значыць, будаўнічую галіну чакае далейшае падзенне. Антон Каменскі, Белсат. Увядуць новыя зборы, ды істотна павялічыць ранейшыя. Абноўлены падатковы кодекс наўрад ці ўсцешыць беларусаў. Хаця эканаміст, з якім паразмаўляў наш журналіст Валера Руселік, упэўнены, што змены ў сістэме дзяржаўных збораў будуць падавацца грамадзянам пад самымі прывабнымі сацыяльнымі лозунгамі.
У Новы год з новымі падаткамі. Змены ў падатковы кодэкс, апублікаваныя сёння, утрымліваюцца цэлы шэраг новых збораў. Ад падатку для ўласнікаў аднае кватэры з разліку 0,1% ад разліковага кошту жытла за квадратны метр да грыбнікоў і гандляроў мясам, агуркамі ды яйкамі з падсобнай гаспадаркі, ажно 10% ад прыбытку большага за 200 базавых велічыняў. З наступнага года з'явіцца і прафесійны падатак для рамеснікаў і фізічных асобаў 10-20% ад доходу. А тых, хто на думку дзяржавы жыве не па сродках, абцяжараць падаткам у 20%. Я думаю, что это будет все больше продвигаться в массы через средства массовой информации о том, что у нас меньше расслоения между богатыми и бедными, у нас есть социальная поддержка, там, здравоохранение, пенсионеров и так далее и тому подобное. То есть будет смещаться основной акцент на то, что у нас нету бедных. Да? То есть то, что богатых не будет, не так важно, главное, чтобы у нас не было бедных. У разы павялічваюцца ўжо і існыя стаўкі, у прыватнасці для індывідуальных прадпрымальнікаў. Паводле эканаміста Алексея Харкевича, па сутнасці ўлады ладзяць натуральны адбор для іпэшнікаў з прыцэлам зноўку ж на патэнцыйнае іхнае раскулачванне. Увеличение ставок налогов для предпринимателей индивидуальных, для физических лиц в 2, а то и в 3 раза. Мне кажется, что это можно рассматривать с какой позиции, что вот мы вам сейчас ставим такие ставки налогов, если вы выжили, то у нас возникнет вопрос, а за счет чего тогда вы живете? У выніку, рэзюмуе эксперта, выбудоўваецца новая мадэль айчыннай эканомікі, калі багаты будзе плаціць больш, а беднасць станецца нормаю. І, як ні дзіўна, гэткая мадэль арыентаваная, прынамсі, на частку нашых суграмадзянаў. Это будет страна для этих людей, которые хотят равенства, хотят, чтобы не было богатых, которые ненавидят богатых. И, естественно, конечно, богатым в этой стране можно будет только быть в том случае, либо ты сверхлоялен действующей власти, либо, наверное, надо уезжать. Як вам гэткая роўнасць? Прывабная? Валер Руселік, Белсат. Слуцкую пракуратуру зацікавіла шматгадовая школьная практыка. Збор грошай з бацькоў. Нагодаю праверак стала аб'ява апякунскага савету з адпаведную просьбай і нават сумамі на патрэбы школы. Як развівалася тэма і ці знайшлі вінаватых, а таксама наколькі часта беларусы сутыкаюцца з падобнай практыкай і ці ёсць у гэтага пытання хоць нейкае развязанне, спрабавала разабрацца Надзея Бельская. У Слуцку пракуратура ўзялася за мясцовыя школы, бо хтосьці выклаў у інтэрнэт фота просьбы здаць грошы на патрэбы адной з навучальных установаў гораду. Аб'яву размясціў апякунскі савет гэтай школы, то бок самыя бацькі. Але зазвычай робіцца гэта праз настаўнікаў з ініцыятывы школьнай адміністрацыі. Алена Маслюкова, праваабаронца, настаўніца з 32-гадовым стажам, сутыкалася з падобным на ўласным досведзе. Тады я яшчэ маладая зусім, класная кіраўнічка сказала дырэктару школы, што я не буду гэтым займацца. І патлумачыла, чаму я не буду гэтым займацца. Таму што любыя зборы сродкаў, асабліва, як тады казалі, проста трымаеце ў рукі і пасля перадаеце, гэта незаконная маніпуляцыя, і я не хочу садзіцца ў турму. З часам у школах сталі ствараць апякунскія камітэты. У выпадку Слуцку такі камітэт пастанавіў наступныя стаўкі: 25 рублёў за год з сям'і з адным вучнем, 37,5 за год з сям'і з 2 і больш вучнямі. Але насамрэч за кожную школу замацаваны спонсар. Звычайна гэта нейкае раённае прадпрыемства, што самое, як правило, ледзьве лепіць. Як тады атрымаць необходные сродки? Руководство заставляет преподавателей разговаривать с родителями и выстраивать отношения таким образом, чтобы родители обязательно сдавали средства. Если родители не сдают средства, это неизбежно рано или поздно отражается на отношениях к детям. Настаўнікі такія ж закладнікі дзяржаўнай сістэмы, але нідзе ў заканадаўстве не прапісана, што яны мусяць ісці ў яе на павадку. Як бацькі не мусяць несці грошы супраць сваёй волі. Абодвум бакам заўсёды можна адмовіцца, лічыць Алена Маслюкова. Калі у бацькоў ёсць жаданне зрабіць падарунак школе, яны могуць зрабіць гэты падарунак, так? Але гэта мусіць быць падарунак, але не прымус.
З амаль 1400 апытаных палова паведаміла аб прымусовых зборах. Астатняя палова з прымусам не сутыкаюцца, і толькі 2% просьбаў здаць грошы не чулі. Сваімі поглядамі на развязанне праблемы нашыя гледачы падзяліліся ў каментарах. А што рабіць, калі раяна грошай не дае школе? Дзіцяці ў прыбіральні няма чым падцерціся, паказуха як паўсюль, я лепш здам. Дзіцяці можна пакласці з сабой у партфель невялічкі пачак сурветак і маленькую бутэльку з вадой. Я так і раблю. 2 гады не здаю грошы ні ў бацькоўскі камітэт, ні ў апякунскі. Вас жа запрашаюць на бацькоўскія сходы пасядзець. Вось і вырашайце праблемы разам. Не хочаце грашыма, дык скаргамі закідайце. Што датычыць Слуцку, то парушэнне мясцовая пракуратура знайшла ў фіксаваных стаўках для бацькоў, бо пастановы апякунскага савету, цытата, носяць кансультатыўны і рэкамендацыйны характар. Платы на патрэбы школы не павінны быць абмежаваныя. То бок гэта можа быць любая сума, як меншая, так і большая. Падобныя пратэсты ад пракуратуры атрымалі яшчэ 2 слуцкія школы. Надзея Бельская, Белсат. Сёння магло б споўніцца 70 гадоў палітычнаму дзеячу і былому міністру ўнутраных справаў Беларусі Юрыю Захаранку. Сапраўдны афіцэр, генерал, які служыў свайму народу, які сказаў рашучае «не» злачынным загадам Лукашэнкі. Захаранка, калі перастаў быць міністрам, ён заставаўся афіцэрам годнасці, ён застаўся чалавекам з грамадзянскай пазіцыяй, і ён прыйшоў у палітыку. Ён быў адзін з лідараў аб'яднанай грамадзянскай партыі і можна сказаць, што быў з тых, хто мог быць альтэрнатывай Лукашэнку на наступных прэзідэнцкіх выбарах. У траўні 99-го года Юрыя Захаранку гвалтоўна выкралі невядомыя ў Менску па дарозе дадому. Паплечнікі Захаранкі ды некаторыя следчыя звязвалі ягонае знікненне з гэтак званым эскадронам смерці, праз які пазбаўляліся палітычных апанентаў Лукашэнкі. Цела генерала не знайшлі, афіцыйнае следства прыпынілі. У канцы 2019 года былы баец СОБРу Юрый Гараўскі у інтэрв'ю Deutsche Welle распавёў пра абставіны забойства Юрыя Захаранкі і свой удзел.